У ходзе даследавання працы, напісанай у 1721 годзе езуітам, уражэнцам Падляшша і носьбітам герба Слепаўрона Габрыэлем Жачынскім, я наткнуўся на запіс, з якога пачалася невялікая прыгода і вялікі крок да адраджэння беларускага гістарычнага браварства. У раздзеле, дзе аўтар цытуе іншых даследчыкаў пра ўласцівасці ды прыдатнасць вод Рэчы Паспалітай для гатавання ды браварства, Жачынскі заўважае: у гародні на новым рынку ёсць 3 калодзежы з вадой, ідэальна прыдатнай для браварства. З гэтага моманту ўзніклі пытанні: дзе знаходзіўся новы рынак у гародні? Ці захаваліся гэтыя калодзежы? Ці ёсць у горадзе старыя калодзежы ўвогуле? І які хімічны профіль у гродзенскай вады? Адказы на гэтыя пытанні і склалі змест гэтага даследавання. Каб зразумець, якую ролю вада адыгрывала ў жыцці гародні і чаму менавіта яе Жачынскі вылучаў як выключна прыдатную для браварства, неабходна звярнуцца да гісторыкаў, якія падрабязна даследавалі гэтую тэму. Сярод іх Юрый Гардзеяў і Андрэй Вашкевіч. І, шчыра кажучы, менавіта іх працы і кансультацыі вельмі дапамаглі мне ў даследаванні. Адпраўляемся ў гародню 16 стагоддзя. Развіццё водазабеспячэння тут прасочваецца як мінімум з канца 15-га, пачатку 16-га стагоддзя. Яно было непасрэдна звязана з рамёствамі і ў тым ліку з браварствам. У 1541 годзе каралева Рэчы Паспалітай Бона Сфорца распарадзілася ачысціць галоўны гарадскі калодзеж на рыначнай плошчы. Прыбярыце студню чыста, каб ні плямы, ні смуроду. Горад павінен быць годным сваёй кароны. На той момант калодзеж быў ужо ў заняпадзе. Так званы рыначны калодзеж, верагодна, меў колавы механізм і быў галоўнай крыніцай вады для гараджан. Але, вядома, была і зваротная старана. Пра тое, што ён стаяў у цэнтры, калодзеж часта забруджваўся, і гэта падштурхоўвала горад шукаць новыя, больш надзейныя спосабы падачы вады. Праз амаль 90 гадоў бурмістр Аганус Фендеберг за ўласныя грошы правёў першую гарадскую лінію вадапровада. Вада ішла ад гараднічанкі да рынку і ў стары замак па высвердленых драўляных трубах. Трубы стыкавалі металічнымі ўтулкамі і ушчынялі смалой. Вядома, каб было герметычна ды трывала. І цікава, што даўгавечнасць гэтай сістэмы пацвярджаюць нават архіўныя крыніцы. У інвентары старога замка за 1653 год узгадваюцца вялікія свіздлы для труб. А ў 1931 і на пачатку 2000-х гадоў археолагі сапраўды знайшлі драўляныя трубы на берагах гараднічанкі. У 1641 годзе віленскі майстар Вільгельм Поль прапанаваў пашырыць сістэму. Ён хацеў браць воду ў фальварку пуртрышкі і падаваць яе самацёкам, дзякуючы перападам вышынь, аж да віленскай брамы і ў стары замак. Праект ацэньваўся ў некалькі тысяч злотых і патрабаваў працы рорнікаў. Гэта тыя самыя спецыялісты, якія высверлівалі трубы драўляныя. Але вайна 1654 года ўсё спыніла, і гарадскія планы былі замарожаныя. Акрамя гарадскіх былі і прыватныя і манастырскія калодзежы, у тым ліку старадаўні манастырскі калодзеж каля Каложы. Таксама існавалі калодзежы на Занёманскім абаку і ў яўрэйскім квартале. Але якасць вады ўсюды адрознівалася. І Жачынскі, напрыклад, адзначаў горшыя ўласцівасці вады на старым рынку, і гэта відавочна сведчыць пра забруджванне цэнтральнага калодзежа. Таму пошук лепшых крыніц для піцця і для варэння піва быў вельмі натуральнай справай для горада. Каралеўская ўлада таксама падтрымлівала развіццё браварства. У канцы 70-х гадоў 16-га стагоддзя Стэфан Баторый пацвердзіў права гараджан на варку піва, на вытворчасць соладу, а таксама на эксплуатацыю млыноў і на ўтрыманне піўных ды мядовых корчмаў. Так што без стабільнага водазабеспячэння гэта ўсё проста не магло б існаваць. І вось у гэтым кантэксце цалкам зразумела, чаму Жачынскі пісаў менавіта пра 3 калодзежы на новым рынку з вадой, ідэальна прыдатнай для браварства. Гэта было натуральнае працягненне той гарадской традыцыі шукаць самыя чыстыя, надзейныя пункты вадазбору.
Каб зразумець, дзе менавіта быў той новы рынак, пра які пісаў Жачынскі, я звярнуўся да гісторыка Юрыя Гардзеева. Ён спецыялізуецца на гісторыі Гродна і ведае гэтую тэму вельмі глыбока. Я запытаўся ў яго, дык што гэта мог быць за новы рынак пачатку 18 стагоддзя, пра які пісаў Жачынскі. Ну, Юрый мне адказвае, што ў Гародні было 3 рынкі, а 4-ты, пра які хутчэй за ўсё ідзе гаворка, гэта сянны рынак. І сапраўды, ёсць нават фатаграфія 1915 года, дзе бачны стойкі з сенам, коні, і калі прыглядзецца, можна разглядзець контуры калодзежаў. Па словах гісторыка, сама назва сянны звязана з гандлем сена. Дарэчы, такі ж тапонім ёсць, напрыклад, і ў Санкт-Петербургу, і ў Мадрыдзе. Калі паглядзець на польскую карту за 1932 год, гэта ўжо час, калі заходняя Беларусь уваходзіла ў склад Польшы. Побач з плошчай Баторыя, гэта сучасная савецкая плошча, выразна пазначана сянны рынак. Сёння на тым месцы камерны утульны квартал. Ён размяшчаецца паміж вуліцамі Стэфана Баторыя, Карла Маркса, Сацыялістычнай і Парыжскай камуны. А ўваход на тэрыторыю быў насупраць касцёла знайдзення Святога Крыжа. І што цікава, бровар Кунца знаходзіцца літаральна побач з гэтай сянной плошчай, менавіта там, дзе, паводле Жачынскага, была лепшая вада для браварства. У папярэдняй частцы мы ўжо высветлілі. Так званы новы рынак, пра які пісаў Жачынскі, гэта сянны рынак у самым цэнтры Гродна. Наступны крок выглядаў відавочна, паспрабаваць адшукаць хоць нейкія сляды тых калодзежаў з лепшай для браварства вадой. Спачатку я звярнуўся ў Гарадзенскі абласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Там пацвердзілі, старыя пітныя калодзежы ў горадзе не захаваліся, улік іх не вядзецца. І калі нешта яшчэ засталося, дык толькі ў прыватным сектары. Далей ужо пачаліся палявыя даследаванні. Мой добры знаёмы, піўны энтузіяст і краязнаўца Кірыл Мішын, заснавальнік суполкі «Піўная ліга», прапанаваў свой маршрут па верхняй і ніжняй тэрасах Гродна для даследавання. І вось што ён мне распавёў. Кірыл сказаў, што ўзяў прыклад з гісторыка Алеся Хадько і ўяўна падзяліў горад на 2 тэрасы адносна Нёмана. Верхняя гэта замкавыя пагоркі, Калошскі ўзгорак, Савецкая плошча, Бернардзірскі касцёл і ўсё далей на захад. Тут калісьці стаялі 2 вежы вадзяныя, Кася і Бася. Як патлумачыў гісторык Яўген Махнач, яны качалі воду з Нёмана, але ўжо даўно не працуюць. Ніжняя тэраса – гэта самы бераг ракі, куды павінны сцякаць усе ключы і падземныя крыніцы. Кірыл пачаў пошукі з таго самага новага рынку. Гэта сённяшні двор за гасцініцай Нёман. Цікава, што між старым і новым рынкам каля 250 метраў, але вада магла істотна адрознівацца, як мы высветлілі, ўсё залежала ад харчавання крыніц і ад санітарнага стану. Сёння гэта тэрыторыя суцэльны асфальт, бетон і савецкая забудова. У 30-40-х гадах гэта быў бернардзірскі рынак. Мясцовыя жыхары кажуць, што ніякіх калодзежаў там ужо даўно няма. На вуліцы Парыжскай камуны прыватны сектар, але ні калодзежаў, ні калонкаў, нічого не засталося. На вуліцы Падгорнай адзін са старажылаў узгадвае 2 калонкі, але цяпер яны страчаны. Далей Кірыл пашоў на Падол, ля рэстарана «Шэрвуд». Нядаўна бурылі свердліну. Гістарычна забудова таго места добра бачная на старых гравюрах, але мясцовыя распавялі, калодзежаў там не засталося. А ўсе калонкі закансервіраваныя. Кірыл ідзе далей, уздоўж берага да старога бровара Кунца. Але там слядоў калодзежаў не выяўлена. Пад новым і старым замкамі ўсё схавана пад асфальтам. Каля моста праз Гарнічанку калісьці стаялі адразу 2 бровары. Адзін з будынкаў, магчыма, быў вінакурняй. Па ўспамінах берагі ракі тут засаджвалі хмелем, і нават нядаўна дзікі хмель яшчэ рос за гарвыканкамам. Сёння, кажа Кірыл, пах вады прымушае сумнявацца ў яе прыдатнасці, але адразу за мастом гісторыкі паказваюць месца, дзе каля падножжа каложы выходзяць ключы, і ў засушлівыя гады іх праступае да 10. На вуліцы Рыбацкай ён зайшоў у адзін прыватны калодзеж, цалкам прыдатны для адбору пробаў. На Калужскай терасе ля ўваходу ў царкву стаіць калонка, а ў двары яшчэ адна. Калодзежаў але няма. Праз Калужскі парк Кірыл выйшаў зноў на стары рынак, і, як ён сам казаў, усё кола замкнулася. Выснова яго даследавання. У старым горадзе калодзежаў не захавалася. Калонкі таксама паступова адышлі ў мінулае. Такім чынам, на месцы сяннога рынку і вакол яго старых калодзежаў больш няма. Але гісторыкі і старажылы сходзяцца ў адным. Калодзежы ў Гародні заўсёды, ці часцей за ўсё, стаялі на ключах ці крыніцах, і менавіта тут, у гэтым раёне, іх колькасць было асабліва шматлікая.
Таму паведамленне Жачынскага пра 3 калодзежы з ідэальна прыдатнай для браварства вадой цалкам супадае з прыроднымі умовамі. І калі з саміх калодзежаў ужо не засталося, мы звернемся да сучасных дадзеных гідрагеалогіі, каб зразумець, ці сапраўды гродзенская вада мае тыя самыя каштоўныя ўласцівасці, якія так высока ацэньваў Жачынскі ў 18 стагоддзі. Каб зразумець, ці сапраўды гродзенская вада падыходзіла для браварства, як пісаў Жачынскі яшчэ ў пачатку 18 стагоддзя, я звярнуўся да сучасных даследаванняў. Навукоўцы праводзілі палявыя і лабараторныя аналізы, і высветлілася, што гродзенская вада мае вельмі добры натуральны склад. Яна мяккая, слабашчалачная і з невысокай мінералізацыяй. У ёй шмат кальцыю і бікарбанатаў. Гэта добра ўплывае на густ і стабільнасць піва, асабліва для цёмных гатункаў. У асобных крыніцах сустракаюцца нітраты або невялікія мікрабіялагічныя забруджванні. Але гэта ўжо сучасныя ўплывы, такія як, напрыклад, сельская гаспадарка, гарадская забудова ды каналізацыя. У гістарычным кантэксце іх проста не магло быць, таму ў разліках мы іх адкідваем, каб аднавіць чысты натуральны профіль вады таго часу. Ёсць таксама жалеза, але ў прыроднай форме яно само выпадае ў асадак, калі ваду пакінуць на паветры, таму ніякай шкоды не робіць. Менавіта гэты прынцып выкарыстоўвалі манахі-базыльяне. Калі каля манастыра не было ракі або возера для браварства, яны адкопвалі штучныя пруды, сажалкі. І ў месцах, дзе білі ключы, вада з гэтых ключоў запаўняла сажалку і, кантактуючы з паветрам, натуральным чынам абезжалезівалася. І станавілася прыдатнай для ўжытку і варэння піва. Калі я атрымаў дадзеныя па хімічным профіль вады з гродзенскіх ключоў і першых водных гарызонтаў і параўнаў іх з вядомымі профілямі вады, якія выкарыстоўваюцца ў браварстве, то вынік мяне шчыра здзівіў. Гродзенская вада амаль 1 у 1 супадае з класічнай лонданскай вадой, той самай, на якой у свой час варыўся портер і іншыя цёмныя элі. Мясцовыя бровары гэта таксама пацвярджаюць. Віктар, напрыклад, уладальнік гродзенскага рэсурсу для хатніх півавараў, кажа: «Так, вада ў нас нядрэнная для цёмнага піва, амаль ідэальная». Усе сучасныя даныя пра хімічны склад вады я ўзяў з навуковых праз Гродзенскага аграрнага універсітэта і Беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Менавіта яны пацвярджаюць стабільнасць прыроднага профіля вады ў гэтым рэгіёне. А ў апісанні да відэо я пакінуў спасылку на мой артыкул на гэтую тэму. Там прыведзены падрабязныя лічбы, профілі, параўнанні з іншымі рэгіёнамі і ўсе крыніцы, якімі я карыстаўся. Так што словы Жачынскага пра воду выключна прыдатную для браварства сёння цалкам пацвярджаюцца. І нават праз 3 стагоддзі гродзенская вада як быццам захоўвае тыя самыя унікальныя ўласцівасці. Калі прыняць заходную думку Жачынскага пра тое, што гродзенская вада была выключна прыдатнай для браварства, і параўнаць гэта з рэальнай гісторыяй гарадскога піваварства, то карціна атрымліваецца вельмі цэльная. У Гродні былі не толькі прыродныя, але і культурныя і эканамічныя перадумовы для складаных, у тым ліку цёмных гатункаў піва. Ужо ў 1564 годзе тут дзейнічала 19 бровараў. І гродзенскае піва ўваходзіла ў лік вядомых напояў Рэчы Паспалітай. А пазней, у 19 стагоддзі, калі пачалася індустрыялізацыя, з'явіліся новыя тэхналогіі і пашырыўся гандаль. Цёмныя стылі атрымалі не толькі мясцовыя інтэрпрэтацыі, але і стабільную падтрымку праз імпарт. Асабліва каштоўныя факты мы знаходзім у даследаванні гісторыка і хатняга бровара, кандыдата гістарычных навук Алеся Радзюка. Давайце па парадку. Пачнём з таго, хто варыў піва і як яно ўпісвалася ў гарадскую эканоміку. З другой паловы 18 стагоддзя піва ў гародні варылі ўсе: і гараджане, і манахі, і нават магнаты. Працавала і казённая піваварня на гарадніцы, але пасля падзелу Рэчы Паспалітай пры канцы 18-га, пачатку 19 стагоддзя яна паступова заняпала. Абсталяванне распрададзена, частку катлоў у 1812 годзе адправілі на патрэбы арміі, а з дакументаў вядома і пра крадзяжы. У 1839 годзе ў Гродні яшчэ працавала 6 бровараў, а ў 1847 ужо пісалі, што ў губерніі не засталося ніводнага, але піва не знікла, яго варылі ў шляхецкіх маёнтках пад умоўнай аснове. Да 1865 года ў самім горадзе стабільна працавала 7 бровараў.
І гэта галіна была лідарам гарадской прамысловасці. Па аб'ёме і прыбытках яна апераджала свечную ды тытунёвую вытворчасць. Гэта і сфарміравала мясцовыя густы і умацавала культуру піва як частку гарадскога жыцця. Канец 19-га, пачатак 20-га стагоддзя стаў для бровару сапраўднымі амерыканскімі горкамі. У 1897 годзе дзяржава ўвяла манаполію на продаж моцнага алкаголю. Многія піўныя крамы тады закрыліся. Затым у 1901 новы акцыз памяншае колькасць заводаў амаль у 2 разы. Але ўжо праз некалькі гадоў, калі піва выключылі з катэгорыі моцных напояў і дазволілі свабодны продаж літаральна ў 2-3 гады, колькасць піўных пунктаў у гародні ўзрасла ў 3 разы, а вытворчасць павялічылася прыблізна на 150%. На гэтым фоне і пачалі фарміравацца мясцовыя цёмныя лініі – портары, баварскія і бокбіры. Тапаграфія бровараў вельмі паказальная. Амаль усе яны размяшчаліся ўздоўж Нёмана. Асноўныя на хлебнай ды правай набярэжных, каля Віленскага завулка на вуліцы Аграрнай. Сярод уладальнікаў пераважна яўрэйскія сем'і – шарашэўскія, лапідусы, яффе, слуцкія, рэдкія выключэнні замежнікі, як Осіп Кунц ці Турно. Гэта быў сапраўдны сямейны бізнес, дзе бровар пераходзіў у спадчыну. Тэхналогія на гродненскіх заводах пераважна была баварская. Шматступенчатая дэкокцыя, то бок частку затора адбіралі і кіпяцілі асобна і вярталі ў агульны чан. Потым кіпячэнне з хмелем, астуджэнне, закісанне ў дубовых чанах і вытрымка ў ледніках. У 1902 годзе на заводзе Кунца ўжо працавала паравая машына і млын сістэмы пашэпнага, што рэзка павялічыла прадуктыўнасць у параўнанні з ручным памолам. Асартымент быў нешырокі. У большасці бровараў варылі адно простае цёмнае піва ці баварскае. На заводзе Кунца выпускалі таксама англійскі портер і экспарт, а крыху пазней экстра і пілзнерская. Бутэлька каштавала ад 3 да 20 капеек у залежнасці ад класа. Санітарыйныя ўмовы былі дрэнныя. Працякалі дахі, з'яўлялася цвіль, смецце і сцёкі спускалі прама ў Нёман. Таму частка гараджан аддавала перавагу прывазному піву. І сапраўды, у пачатку 20-га стагоддзя ў Гродна масава паступала піва з Варшавы, Вільні, Мінска і нават Петербурга. Яно каштавала даражэй, але лічылася лепшай якасцю. Ужо ў першай палове 19-га стагоддзя па Нёмане ішоў прускі портер, а падарожныя сведчанні дапаўняюць цёмную карціну. У 1807 абаронка Пітгаузен адзначаў у Дуброўні, што падоршае цёмнае піва портера-падобнае з даданнем цвінтарэя, а англічанін Вільям Кокс пісаў пра піва вельмі падобнае да англійскага цёмнага моцнага ў тых жа краях. І што важна, Жачынскі прама называе Аршаншчыну адным з цэнтраў браварства ВКЛ. То бок густы і практыкі цёмнага піва фарміраваліся ў сетцы рэгіянальных цэнтраў, дзе гародня важны, але не адзіны вузел. Асобная гісторыя гэта бровар Кунца. На мяжы стагоддзяў ён выпускаў англійскі портер і экспарт, а ў ліпені 1913-га цёмнае вытрыманае піва бокбір. Гэта сведчыць пра тэхналагічную смеласць і ўстойлівы попыт на моцныя цёмныя гатункі. Але была і драматычная гісторыя. У 1911 акцызны нагляд выявіў, што Ігнат Кунц дадаваў у сусла цукар, што супярэчыла закону. Праверка скончылася трагедыяй. Кунц скончыў жыццё самагубствам. Гэта паказвае, насколькі жорсткім быў ціск і наколькі высокія былі стаўкі на рынке. Калі паглядзець на ўсю гісторыю ў комплексе, становіцца зразумела. Цёмная лінія гродзенскага піва не выпадковасць. Яна трымалася на тэхналогіі, густах гараджан і, самае галоўнае, на мясцовай вадзе. Вада з высокім утрыманнем кальцыю і бікарбанатаў пры нізкім узроўні сульфатаў і хларыдаў давала мяккі акруглы смак і выдатна несла цёмныя вытрыманыя стылі, портары і бокбіры. Таму словы Жачынскага пра ваду выключна прыдатную для браварства не метафара, а вельмі дакладнае тэхналагічнае назіранне. Наступны крок гэтага даследавання – спрабаваць аднавіць гістарычны профіль гродненскай вады і зварыць бокбір як працяг мясцовай традыцыі. Пасля ўсяго вывучанага стала ясна. Гэтую традыцыю трэба не проста даследаваць, а яе трэба аддаміць. Зварыць сапраўдны гістарычны цёмны гатунак на вадзе максімальна набліжанай да той, якую апісваў Жачынскі яшчэ 300 годдзі таму.
Я звярнуўся да каманды гарадзецкага бровара з сабранымі матэрыяламі і прапановай: давайте, хлопцы, ратаваць нашае беларускае піва. Ну, калегі адгукнуліся адразу. Ідэя рэканструкцыі зацікавіла ўсіх. Галоўны бровар Кірыл Буланаў замовіў патрэбны солад, дрожжы і хімічныя рэагенты, каб абнавіць гістарычны профіль калодзежнай вады і запрасіў мяне паўдзельнічаць у самім працэсе варкі. Пачалі, як павінна быць, з галоўнага, з вады, бо менавіта яна вызначае характар будучага піва. На бровары ўстаноўлена сістэма зваротнага осмасу. З яе дапамогай мы атрымалі практычна пустую ваду, без мінералаў і прымесяў. Потым паступова вярнулі яе жыццё, дадалі кальцый, магній, натрый і бікарбанаты, трымаючы ўзровень сульфатаў і хларыдаў на мінімуме. Такім чынам мы максімальна наблізіліся да хімічнага профілю гарадзецкай крынічнай калодзежнай вады 18-19 стагоддзя. Ну, далей сам працэс варкі. Засып венскі солад, каб дадаць цела і паўнату смаку і некалькі відаў карамельнага соладу для колеру, лёгкіх карамельных нотак і добрай устойлівасці пены. Падчас заторвання трымалі 3 асноўныя тэмпературныя паўзы. 63 градусы каля гадзіны, каб утрывалася мальтоза, 72 градусы каля 20 хвілін для поўнага цукравання, ну і кароткае завяршэнне пры 78 градусах, каб зафіксаваць працэс. Пасля гэтага суслы кіпяцілі 1,5 гадзіны. Для горычы ўжывалі хмель магнум, чысты класічны профіль. А напрыканцы дадалі крыху перле для лёгкай прыпраўнай ноткі. Далей бражэнне. Мы вырашылі весці яго лагерна. У стылі бірбок класічным. Выкарыстоўвалі дрожжы нізавога бражэння з нейтральным пахам і добрай здольнасцю да цукравання. Асноўнае бражэнне шло пры тэмпературы каля 12-14 градусаў. Прыкладна 2 тыдні. Потым піва адпачывала пры амаль нулявой тэмпературы яшчэ каля месяца. Калі бірбок дайшоў да кандыцыі, настаў галоўны момант – дэгустацыя. Усё, што мы рабілі, чыталі тэкст Жачынскага, збіралі аналізы, кланавалі хімічны склад вады, падбіралі солад і хмель, усё гэта было дзеля аднаго, каб адчуць жывы густ мінулага і праверыць, ці можна старая гродненская традыцыя жыць зноў ужо ў 21 стагоддзі. Калі першы келіх будучага гродненскага бірбок быў разліты з ЦКТ, мы адчулі смак, які мог нарадзіцца з той самай вады, апісанай Жачынскім. І ён пісаў толькі пра яе выключную прыдатнасць для браварства. Але мы дазволілі сабе ўявіць, магчыма, 3 стагоддзі таму ён таксама падносіў да вушнаў кружку мясцовага цёмнага піва, зваранага на гродненскай вадзе, і адчуваў тую ж мяккасць і паўнату, што і мы сёння. Гэты досвед стаў не проста эксперыментам, а справай цэлай каманды, згрунтаванай вакол адной ідэі адраджэння піўной традыцыі. Гродненскія гісторыкі і архівісты шукалі крыніцы, вучоныя аналізавалі ваду, бровары падбіралі солад ды дрожжы. І ўсё разам мы ажывілі радок з трактата 18 стагоддзя, ператварыўшы яго ў смак 21-га. Так узнік сімвалічны мост паміж стагоддзямі, які ўмацаваў гродненскую піўную гісторыю і даказаў, што яе можна не толькі вывучаць, але і працягваць. І хай гэты бірбок стане не толькі напоем, але і напамінам, у беларускага піва ёсць глыбокія карані, і яно вартае таго, каб яго памятаць, цаніць і развіваць далей.